Вось ізноў мядзведзік з плюшу калыханку вам пяе. Я мядзведзік, аб лавушак вушкі мяккія мае. Аб лавушак рады зноў, будзь здароў, прывітаць малых сяброў. Аб лавушак рады зноў, будзь здароў, прывітаць старых сяброў. Увага, загадка. Правда, калі я маляваў, дык думаў, што ўсё будзе зразумела, але выйшла інакш. Не. Дрэнна, можа так? Ну, вось цяпер лепей, нашмат лепей. Можна сказаць, што ўсё відаць, як на далоні. Кожны зразумее. Ой, ужо трэба бегчы. Але калі прыйдзе зайчык альбо трусікі, яны адразу зразумеюць, у чым справа. А парсючок тым больш. Ён самы старэйшы, адразу зразумее, што тут напісана. А ўласна кажучы, нарысавана. Гэта вельмі проста. Так проста. Гэй, глядзі. Сам паглядзі, я добра бачу. Ну і што? Як што? Гэта... Чакай, зайчык ідзе. Здароў. Чаго вы пасталі перад домам, як слупы? Яшчэ пытаецца. Бо замкнута. Цяпер ён і сам стаіць, як слуп. Я пра вас зусім забыўся. Што гэта? Сам паглядзі, раскажы нам, калі ты такі разумны. Ну, кажы. І скажу. Гэта цыдулка. О, ускрыкнулі трусікі. Толькі я не ведаю, пра што яна. О, засмуціліся трусікі. Я ведаю толькі, што з гэтым трэба ісці да парсючка. Ён зразумее. Так, згадзіліся трусікі. Хадзем. Парсючок. Што здарылася? Ён цяпер есць пад вячорак. А ў нас да яго ёсць вельмі важная справа. Няма нічога важнейшага, чым правільнае харчаванне. Але мы толькі... Вось ён я. Што гэта за такія важныя справы? Глядзі, парсючок, гэта было на дзвярах у мядзведзіка, а яго самога не было. Вядома, гэта відаць па першым малюнку. Што відаць? Што? Усё, домік ёсць? Ёсць. А блавушак дзе? Ну, закрэслены. Гэта значыць, што яго няма. І што? І што? На другім малюнку нейкі дом за агароджай. Можа, гэта і дом за агароджай, няважна, а гэта хто? Менавіта, мабыць, хтосьці кагосьці пільнуе. Ведаю. Аб лавушка, яны яго скралі і не адпускаюць. Ён стаіць ля самай крэскі і не можа выйсці. О, жахнуліся трусікі, гэта немагчыма. Магчыма. Хадземце. Гэты дом не за плотам, гэта чарот на сажалцы. Мы ўжо ведаем. Аб лавушку, аб лавушку. Аб лавушку.
Гэта я дурненькія. Якая агароджа, які чарот, гэта лес, звычайныя дрэвы. Хі, ну і дурны гэты парсючок. Аб лавушку, мядзведзік. Гэй-гэй, дзе ты? Інакш і ми заблукаємо. Глядіть, святло. Заходьте, заходьте. Чому ви так поздно? Поздно? А гэта што? Ліст для вас? Менавіта, хто тебе скраў? Ніхто. Я выйшаў з дому, тут мяне няма. Глядзім тэлевізар а пятай. Тэлевізар ёсць, пяць крэсак таксама. А гэтыя чацвёра, якія пільнуюць? Гэта вы мяне чакаеце, а я ўжо бягу назад. Зразумела? Зразумела, а парсючок думаў, хі-хі-хі. А потым мы разам сядзім і глядзім тэлевізар. Сыходзіцца? Не вельмі. Пробурчал незадоволенный парсючок. Бо я иду вячерать, вось и не сыходится. Покуль. Хоть усё подавалося зразумелым, той лист у мяне не атрымаўся. И зусім не тому, что я написал яго малюнками. Малюнки, литеры, усё ровно. Галоўнае, каб их значэнне ведаў той, кто піша, и той, кто читае. Добраноч. Сказать добраноч, бо ўжо свеціць ветах. Дзеткі, сняць мядзведзяў, а мядзведзі дзетах.